Прывітанне, Яна. Прывітанне, дзяўчынкі. Прывітанне, хлопчыкі. Яна, вітаюць вас. Якія мы малайцы, правда? Правда. Тоба, а чым ты сёння займаўся? Гуляў з канструктарам. А што збіраў? Зараз пакажу. Вось, глядзі. А што гэта? О, гэта усюды ход. Дзіўны ён некі. Ну, да я просто рабіў, да і не дарабіў. А чаму? Ну, не паспеў. Ой, спраў шмат у мяне было сёння. Ну, а ты чым займалася? Я малявала. І што? Зараз пакажу. Вось глядзі. Так? Не разумею. А што тут намалявана? Ну, гэта тоба нацюрморт. Ваза з кветкамі. Ваза з кветкамі? Да я просто не паспела дамаляваць. Спраў у мяне было шмат. Мы вельмі занятыя. Топа, у мяне ідэя. Каб усё паспяваць, мы павінны скласці план. Правильно. Нам, Янка, увесь дзень трэба спланаваць. Тады мы ўсё паспеем. Якія мы разумныя. Ну што, за справу? За справу. Пісаць яшчым. І на чым пісаць у нас таксама ёсць. Ой, Топа, ты вельмі добры мядзведзік, з табой прыемна мець справу. А з табой, Янка, таксама. Ты вельмі добрая сяброўка. Пачынаем. Ой. Што такое? Топа, мне не падабаецца блакнотик. Наш план павінен у прыгожым блакнотику быць напісаны. Блакнотик, Яночка, добрый. А вось фломастер, які ты ўзяла, мне зусім не падабаецца. А што табе не падабаецца у маім фломастары? Колер. Наш план павінен іншым колерам быць запісаны. Добрый колер, просто выдатны. А вось блакнотик не. А што табе у ім не падабаецца? Памер. Зусім не той. Я так не гуляю. Топа, калі мы будзем сварыцца з-за блакнотика, мы план не складём. Згодны. І зноў нічога не паспеем. Ага. А давай на дошцы записывать. За справу. Правильно. Так, пачнём з самай раніцы. Правильно. З самай раніцы трэба пасля сну прывесці сябе ў парадак. Згодны? Згодны. Помыть тварик, зубки почистить. Так і запишу. Пиши. Умывание. Умывание. А пасля? Бяру мяч і на стадыён. Ой, ды не. Ніякі мяч мы не бяром. Мы бяром лялькі і іх прыводзім пасля сну ў парадак. Ім таксама трэба вымыць тварыкі. А я не згодны. Не хочу я лялек у парадак прыводзіць. Час марнаваць. Гэта не марнаванне часу. Мяне сябры на стадыёне чакаць будуць. Топа, калі ты будзеш мне пярэчыць, мы ніколі план не складём. Згодны. Тады пішы стадыён. Не буду я гэта пісаць. Ну, тады я сам напишу, давай. Отдай. Я сам напишу. Гэта мой фломастер, а я пачала ўжо пісаць. Ой! Ты што? Ты так прыгожа, як я не напішаш. Ну што, склалі план? А Полінка, а Топка? Гэта не я, гэта ўсё Янка. А што здарылася, Полінка? Нешта цікавае. Ага, я хочу павітацца з хлопчыкамі і дзяўчынкамі, а вы мне не дазваляйце гэтага, спрачаецеся і гэтак далей. Цішэй, калі ласка. Мы не будзем. Добрый вечер, мои маленькие сябры. Я вельмі рада вас бачыць. Калі вы вырашыце скласці план спраў на новы дзень, ніколі не рабіце гэта так, як Яна і Топа. Што чулі? Што гэта такое? Это усюды ход. Усюды ход недароблены. А вось гэта што?
натюрморт. Натюрморт не скончений. А у нас не было часу, спраўшмат. І завтра буде тое ж самае. Гэта чаму? І план на заўтрашні дзень не складзены. Мы гэтым зараз і зоймемся. Але нічога у вас не атрымаецца. Чаму? Таму што вы сварыцеся, гэта па-першае. А па-другое, лепей, калі план на новы дзень будзе ў кожнага свой. Нішто сабе. Вы павінны прадумаць у першую чаргу усе свае важныя справы, вызначыць для іх час і зрабіць усё магчымае і нават немагчымае, каб іх выканаць. Ой, як много усяго! І толькі тады брацца за нешта іншае. А то у вас як? Ну як? За адно ўзяліся, кінулі. На другой пераключыліся, кінулі. Трэцім зацікавіліся і зноў кінулі. Вось і атрымліваецца, што ў выніку не зроблена нічога. Ой, Тоба, бяры свой блокнотик и пиши у ім свае планы на новый день. А ты дзе будзеш Ды пісаць? у мяне ёсць прыгожы сшытак, я у ім запишу. І ўсё абавязкова выканаю. І я. Я ў вас веру. Дарэчы, на гэты момант у маіх планах прагляд мультфільма. А планы павінны выконвацца. Таму глядзім мультфільм. Ну вось, сябры, час рыхтавацца да сну. Мы жадаем усім добрай ночы. І салодкіх, як мёд, сноў. До сустрэчы! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.